Рады вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. І сёння разам з вами мы будзем разбірацца ў сапраўднай дэтэктыўнай казачнай гісторыі. А дапаможа нам прафесіянал. А зараз я вам прадстаўлю удзельнікаў сённяшняга пасяджэння. Сустракайце Кацярына. Добрый вечар. Роман. Прывітанне. І Кацярына. Вітаю вас! Я таксама рада вас вітаць, дарагія міністры, на пасяджэнне нашага Міністэрства дзяцінства. Адразу звярну ўвагу тое, што сёння на нашым пасяджэнні, акрамя міністраў, таксама прысутнічае яшчэ і ганаровы сябр нашага міністэрства. Я так разумею, што гэта сябры зусім не выпадкова, праўда? Канешне, Вераніка, выпадковасці тут ніякай няма. Больш скажу, мы вучымся ў адной школе. Сёння я міністр дэтэктыўных гісторый. Мы ганарымся тым, што наша школа унікальная. У нас ёсць класы, дзе вучацца будучыя судовыя эксперты. Дарэчы, я сягоння міністр крыміналістыкі. А што ж гэта за навука такая, крыміналістыка? Крыміналістыка – гэта навука, якая дапамагае міліцыі знайсці злодзеяў. Падтрымліваю калег, сапраўды такіх класаў больш няма нідзе ў Беларусі, і я з гонарам магу сказаць, што вучуся ў такім менавіта класе Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз. І дзякуючы працы з судовымі экспертамі, зараз я магу упэўнена сказаць, што ў будучым хачу працаваць у юрыдычнай накіраванасці. Хутка у судовых экспертаў будзе прафесійнае свята. Яны яго адзначаюць 22 красавіка. Увогуле, прафесія судовага эксперта вельмі цікавая, разнастайная і захапляльная. Сябры, а што вы самі ведаеце пра прафесію судовага эксперта? Судовыя эксперты займаюцца даследаваннем рэчаў. Судовы эксперт – гэта спецыяліст, які па адбітках пальцаў можа знайсці злодзея. Ганаровы сябр, што скажа? Магу расказаць, тым больш, што падчас нашай вучобы ў школе было праведзена вельмі шмат мерапрыемстваў і экскурсій, якія пазнаёмілі нас з прафесіяй судовага эксперта. Таксама, дзякуючы сустрэчам з судовымі экспертамі, мы пазнаёміліся з іх дзейнасцю, што ж яны робяць кожны дзень, і паспрабавалі нават самі раскрыць некалькі злачынстваў. Але вось для сябе я вылучыла, што судовы эксперт – гэта той чалавек, які валодае рознымі прафесіямі, такімі як інфарматык, хімік, біёлаг, медык, таксама лінгвіст. Як цікава. Давайте мы нашим тэлегледачам растлумачым, для чаго патрэбны судовы эксперт на прыкладзе нейкай казачнай гісторыі. Вось-вось, у мяне пытанне да ганаровага сябра. Давайце уявім. У казачнай князёўны нехта скраў чароўны пярсцёнак. Адразу пачалі думаць над смока, злога чараўніка ці прынца, які яе вельмі кахаў. І кожны кажа, што гэта не ён. Як разабрацца? Калі гэта не казка, можна з дапамогай навукі знайсці злодзея? Канешне, можна. Ёсць такія спецыяльныя спосабы, якімі валодае судовы эксперт. Таму можна і злодзея знайсці, і чароўны пярсцёнак князёў не вярнуць. Але тут патрэбная дапамога прафесіянала. І прафесіянал ужо спяшаецца да вас, сябры, на дапамогу. З вялікай радасцю хачу прадставіць вам ганаровага госця нашага пасяджэння. І так, галоўны эксперт управлення Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз па Брэсцкай вобласці Іванюк Алена Александраўна. Сустракайце. Вітаю вас, сябры. Вітаем вас. Вітаю. У нашым міністэрстве. Я прыйшла да вас не адна, а з нашым сябрам, сапраўдным сябрам крыміналістам, крыміналістычным чамаданам. Ну, мы трошкі пазней даведаемся, да, што там у чамаданчыку. Я трошачкі ўжо пачула казачную гісторыю пра князёўну і яе пярсцёнак. І хачу вам сказаць, што сапраўднаму эксперту не патрэбныя казачныя метады і спосабы, каб раскрыць такое здарэнне, злачынства. Мы, судовыя эксперты, у сваёй дзейнасці карыстуемся перш-наперш навуковымі метадамі, крыміналістычнай тэхнікай, рознымі спосабамі, каб раскрыць розныя злачынствы. Наша задача – прывязаць злачынца да таго месца, дзе ён зрабіў нешта благое. Калі вы паглядзіце на свае пальчыкі, вы можаце нічога адразу і не пабачыць. Але калі прыглядзецца, асабліва з дапамогай нашых метадаў розных, мы можам прыкладна ўбачыць, калі павялічыць, вось такія адбіткі пальцаў. Некаторыя злачынцы яны спрабуюць змяніць гэтую
якасць сваю, але ўсё роўна сапраўдны эксперт, ён знойдзе такія маленькія дэталі, якія будуць характарызаваць менавіта гэты адбітак. Алена Александровна, мы можем познаёмиться уже с вашим сябрам, криминалистом. Да, наш баявы экземпляр, ён вельмі цяжкі. Калі мы адчыняем, адразу мы можам бачыць тут, магчыма, звычайныя нейкія рэчы, якія вядомыя школьнікам нашым, але ёсць тут, канешне, і такія рэчы, якія спецыяльна служаць нам, экспертам-крыміналістам. Гэта мы бачым адбіткі пальцаў. З другога боку, калі мы перавернем дактылакарты, тут адбіткі далоняў. А якім прадметам з чамаданчыка вы карыстаецеся часцей за ўсё? Пры фотаздымках абавязкова гэта лінейкі, так, это любы агляд места здарэння. А таксама абавязкова мы займаемся пошукам слядоў рук. Так, гэта абавязкова такі пензлік, таксама магнітны пензлік і набор дактыласкапічных парашкоў. Магнітныя, немагнітныя, светлыя, цёмныя. У вашым чемодане столькі прадметаў, а колькі ён важыць? О, ён важыць прыкладна, 10 кілаграмаў. Ого. Але я вам скажу, што таксама яго вага можа мяняцца, таму што тут не ўсе рэчы ёсць. Тут можна памясціць яшчэ фотоапарат прафесійны, гіпс, з якім мы таксама працуем. Таму ён можа важыць яшчэ больш. Скажыце, а мы самі можам паспрабаваць што-небудзь зрабіць? Канешне. Я прынесла сёння для вас сапраўдныя аб'екты, з якімі працуюць нашы эксперты, і мы з вамі будзем абрабатваць паверхні гэтых прадметаў, аб'ектаў і абавязкова знойдзем там сляды. Спачатку давайте вось сябра прыбярем. Алена Александровна, у нас да вас ёсць відэапытанне нашых маленькіх тэлегледачоў. Увага, першае пытанне. Калі ласка. Меня зовут Кирилл. Я учуся у 1 классе. Я думаю, что профессия судового эксперта вельмі цікавая. А які выпадок в работе вам найбольш запомнился? Калі я толькі пачынала працаваць у Кобрынскім РАУС, быў у нас такое здарэнне, калі ў міліцыю быў дастаўлены мужчына, які быў ужо ў сталым такім узросце, і ён згубіў памяць. Мы правялі дактыласкапіраванне гэтага мужчыны, праверылі яго адбіткі па базе, і асоба гэтага мужчыны была ўстаноўлена. Дзякуючы нам, ён атрымаў дапамогу, якая яму ўжо на той час патрабавалася. Дзякуй вялікі. Зараз слухаем другое пытанне наших гледачоў. Меня зовут Настя, я учусь в 3 классе. Я думаю, что профессия судового эксперта вельмі серьезна. Скажите, а якімі якасцямі павінен валодаць сапраўдны эксперт? Сапраўдны судовы эксперт павінен перш-найперш быць добрасумленным чалавекам. Павінен быць вельмі скрупулёзны ў сваёй рабоце, быць вельмі уважлівым, акуратным. Павінен паважаць закон абавязкова і абавязкова павышаць свой прафесіянальны ўзровень. І трэцяе пытанне ёсць у нас таксама, калі ласка, вельмі цікавае. Меня зовут Йохим. Я учуся у 1 классе. Мне вельмі цікаво. Что это за профессия? Судовый эксперт. Як стать судовым экспертом? Перш-наперш трэба скончыць школу. Вельмі важна. Вельмі важна. Паступіць у вышэйшую установу і потым звярнуцца да нас, прыйсці да нас і сказаць, што я хачу быць судовым экспертам. І там ужо падскажуць, навучаць. Які шлях ужо вы выбераце самі, якім судовым экспертам быць, у якой сферы працаваць. І так, будзем праводзіць практычныя заняткі. Давайте. Я прынесла для вас спецыяльныя аб'екты, з якімі працуюць звычайныя эксперты. Мы зараз з вами будзем апрацоўваць гэтыя аб'екты і паглядзім, што ў нас атрымалася. Ці знойдзем мы тут сляды. Калі у нас светлая паверхня, так, прадмет у нас белага колеру, мы можам з Романам узяць, напрыклад, цёмны парашок. І з магнітным парашком мы будзем працаваць магнітным пензлікам. Так, Роман, гэта табе. Дзе у нас цёмная паверхня, вось як у Кацярыны, мы можам дазволіць сабе працаваць з немагнітным белым парашком
І звичайний пензликом. Так, тримай. Зараз ми з Романом вам покажемо, як це все. Ось магнітний у нас пензлик. Гляді, як у нас порошок одразу приліпає до пензлика. А гэта і ёсць сляды. Так, Роман, гэта сляды. Ось такія сляды у нас заставил злочинец. А теперь Вероника. Давайте Пробуем, опускаем. Так, порошок налип и начинаем опрацовывать с усіх боков. Катерина, у вас темная поверхня, тому мы уживаем белый порошок. Ось, так. У мяне таксама сляды. Атрымалася у нас практычнае заданне. Так, да, вельмі Сподобалось? цікаво. Цікава. Ось такая цікавая прафесія судовага эксперта. Гэта яшчэ не ўсё. У нас наперадзе яшчэ ёсць таксама практыкаванне цікавае ад міністэрства дзяцінства. Я вам скажу, што сляды пакідае не толькі чалавек, так? Так. Сляды пакідаюць яшчэ і жывёлы. Я вам зараз буду паказваць гэтыя сляды. А вы, калі ласка, шукайце, каму гэтыя сляды і лапы належаць. Итак, першая лапа належыць каму? Міністр крыміналістыкі, ваше меркаванне. Слухайце, ну гэта просто неверагодна. Адзінагалосна і галоўнае правільна удзельнікі пасяджэння сказалі, што гэта кот. Сапраўды, гэта кот. Дзякуй вялікі. Наступны, можна і так паглядзець, напэўна. Можна і так паглядзець. Думайце, хто гэта? Вельмі цяжка. А то. Слухайце, ну, зноў адзінагалосна і зноў правільна. Я вам адразу скажу, што ні заданне, ні адказы нашы удзельнікі пасяджэння не ведалі. Так, малайцы. Гэта сапраўды конь. Зараз будзе вельмі складана. Глядзіце, такая вельмі сур'ёзная лапа нас чакае. Ох, судовы эксперт піша, што гэта мядзведь. Гэта мядзведь. Так, маеце рацыю, сябры. А я вас зараз буду блытаць, глядзіце. Гэта розныя жывёлы. Так, спачатку адкажам, хто гэта такі. Гэта ліса, сапраўды гэта ліса. Так, скажыце шчыра, вы падказвалі ім ці не? Ну так добра ведаеце. Так, і хто у нас застаецца? Воўк. Воўк. У нас з вами застаецца воўк. Дзякуй вам, сябры. Я ставлю вам вышэйшую ацэнку, малайцы, за гэты спыт і ганароваму госцю таксама. А зараз, сябры, давайте падвядзем з вами вынікі нашага пасяджэння. Што скажаце, сябры? Професія судовага эксперта цікавая і разнастайная. Яна дапамагае людзям і грамадству. Судовы эксперт – гэта спецыяліст, які па адбітках пальцаў можа знайсці злодзея. Каб стаць судовым экспертам, трэба многа ведаць, добра вучыцца і быць зацікаўленым да навакольнага свету. Калі ласка, ганаровы госць, азнаёмцеся з вынікамі нашых Згодна з міністраў. кожным словам. Ставім пячатку. На гэтым пасяджэнні міністэрства дзяцінства завершана, а наперадзе нас чакае чытанка. Будьце разам з намі. Сябры, мы сёння з вами казалі, што адбіткі пальцаў кожнага чалавека унікальныя. Я вам больш скажу, кожны з вас унікальны і непаўторны. Такога больш няма нідзе у свеце. І вельмі важна, якія сляды мы пакідаем у гэтым свеце. Важна, каб яны былі добрымі. Якім чынам? Добрымі справамі, паважаць адзін аднаго і дапамагаць людзям. Менавіта пра гэта і ёсць верш у Пятруся Броўкі, які называецца «Сляды». Прачытаем? Прачытаем. Усё пакінуць след павінна, бо, як пачаўся белы свет, прамень, пясчынка і расіна нязменна пакідаюць след. І птушка песню сваёю, і кропля, што імкне да рэк. А колькі за табою слядоў на свеце, чалавек. Ва ўсім, што створана дагэтуль, твой творчы розум і рука, след трактарыста, след паэта, канструктара, будаўніка. Але часы сатруць у гневе, бо сэрца не кране ані, і надпіс ножыкам на дрэве, і фарбаю на камяні. Вы выйшлі ўдалеч маладыя, вам доўга крочыць праз гады. Не забывайцеся ж, якія вы пакідаеце сляды.
Вось такі добры верш напісаў Пятрусь Броўка. На гэтым мы развітваемся з вами. Сустрэнемся вельмі хутка. Роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!